Жыхар Жлобіна паскардзіўся, што маючы ўласную гаспадарку ў 10 кароў у Жлобінскім раёне, не можа лічыцца самазанятым. Адказ на паверхні, прапіска ў мужчыны ў горадзе, бізнес на раёне. Там і трэба мець рэгістрацыю. Мужчына кажа, што зрабіў часовую, дакументы будуць правераны, а пытанне ўзята на кантроль. Ни в коем случае Игорь Николаевич нельзя юлить перед законом. Перед законом нельзя юлить. Есть постановление Совета Министров, есть решение Гомельского волсполкома, которым четко определено, что в городе Жлобине, да, то есть заниматься сельским хозяйством, это не самозанятый. Я не в городе Жлобине занимаюсь, а в Жлобинском районе. Прекрасно, занимайтесь в Жлобинском районе, но в Жлобинском районе нужно проживать. Жыхаркі Рэчыцы паведамілі намесніку старшыні аблвыканкама, што іх нібыта без папярэджання звольнілі з працы. Разабрацца ў гэтым факце даручана спецыялістам. Пытанне ўзята на кантроль. Заяўніцы ў найкарацейшы тэрмін атрымаюць адказ.